Вітаю, шаноўнае гаспадарства! У гэты цудоўны і святочны дзень я сардэчна віншую вас з калядамі і хуткім Новым годам. Няхай ён будзе багаты на прыемныя падзеі і добрыя, незабыўныя сустрэчы. Будьце шчаслівыя і здаровыя у год цмока. Так, калі афіцыйная частка скончаная, давайте пабалакаем нармальна. Бо, пагадзіцеся, усім абыякавая гэтая штогадовая бла-бла-бла. Усе прагнуць падаруначкаў, і ў мяне нештачка для вас ёсць. Ходзяць чуткі, што ў наступным годзе ў беларускім ютубе з'явіцца яшчэ адзін агняны ютуб-канал. А весці яго будзе вось гэты пекны салодзенькі хлопчык. Так, гэта мой фотаздымак, і я перазапускаю свой канал. Нешта падобнае я меўся зрабіць яшчэ 2 гады таму. Тады я таксама пачаў рыхтавацца, пісаць сцэнары, нават запісаў і выклаў сюды на YouTube падобнае відэа. Можаце яго не шукаць, яно прыхаванае. Але 22 год пачаўся крышачку не так, як я планаваў. Таму маем, што маем. Так, я перазапускаю свой канал. Пра што ж будуць відэа? Покуль што пра ўсё, што мяне цікавіць. Спецыяльна я не намагаюся абраць нейкую адну тэму, паспрабую здымаць рознае. А ўжо далей буду чуць, што мне бліжэй і на што ў беларусаў і беларусак ёсць запыт. Сёння мяне цікавіць здароўе, вітаміны, гармоны, паляпшэнне ўласнага жыцця, сацыяльныя праблемы і пытанні. Вядома, усё, што звязана з Беларуссю і гэтак далей. Плюс я б хацеў стварыць рубрыку лёгкага, ненапружанага кантэнту, які можна глядзець на фоне. Праўду кажучы, менавіта такою рубрыкаю я і хацеў перазапусціць свой канал. Але тут ёсць свае складанасці. Я збіраюся рабіць усё самастойна. А тыя фарматы кантэнту, якія я бачыў дагэтуль, і якія можна ствараць у адну асобу, мне не да смаку. Але паглядзімо, мо што і з'явіцца. Дарэчы, калі у вас ёсць ідэі падобнага кантэнту, калі ласка, пішэце мне ў інстаграме. Буду удзячны за вашыя парады. Паспрабую заахвоціць вас яшчэ больш і скажу, што 5 сцэнароў, з якімі мне дапамагала цудоўная лінгвістка і мовазнаўца Настасся, ужо напісаныя і неўзабаве будуць знятыя. Дарэчы, Настасся вядзе дуже карысную моўную старонку ў інстаграме, таму падпісвайцеся, спасылачка будзе ў апісанні. Карацей, на лета я працягну прасоўваць беларускае ўжо на ютубе, а ў вас з'явіцца яшчэ больш якаснага і карыснага кантэнту для спажывання. На гэтым у мяне ўсё. Па-першакаранцоўску буду ўдзячны, калі вы ўпадабаеце гэтае відэа і пашырыце яго сябрам. Таксама будзе няблага, калі вы падпішыцеся на канал і націснеце на званок, калі хочаце атрымваць новае відэа. Ну што, яшчэ раз віншую вас са святамі і гадуйцеся.